Узімку гэта было. Пасля дзянной сумятні Блонскі сядзеў у сваім кабінеце, атулены шэраваўнянымі згусткамі змроку. Вольна раскінуўся ў старасвецкім крэсле, погляд акунуў у аксамітную мякаць цёмнага кутка і з асалодай адчуваў ціхую нерухомасць. Лёгка, не турбуючы, варушыліся думкі, гарэзна спляталіся ў зыбучую чараду. Было прыемна, вальготна. Адпачывала цела, адпачывала змардаваная галава. Так сядзеў нерухома, слухаў, як маятнік на сцяне упарта таўхае марудныя хвіліны. У сумежным пакоі глуха раздаліся крокі, вывелі Блонскага з адзервянення. У кабінет, не папытаўшыся, увайшла жанчына. Ля парога спынілася, азірнула ўважна пакой. Угледзела Блонскага і падышла да яго рэзкім крокам. «Вы старшыня райвыканкома? Добры вечар!» На стол бесцырымонна кінула партфель, села насупраць. Блонскі не змяніў выгаднай позы. «Я? Добры вечар!» «Да вас прыехала. Толькі што з чыгункі. Дзе прытуліцца?» Блонскаму не падабалася. Надакучылі гэткія. Мітусяцца, ламаюцца, быццам хочуць здзівіць. «Чаго прыехалі?» «Камандзіравана на працу сярод жанчын». «Ды што вы ў цемры, свету няма?» «Ёсць. Там на сцяне выключатель». Яна памацала, адкруціла. Балюча ўдарыў па вачах яркі свет электрычнасці. Вымеў за акно мяккія цені змроку. Блонскі зірнуў на жанчыну. Убачыў перш за ўсё вочы. Яркія, вострыя, з шчырым вясёлым агеньчыкам. У іх смелая, дапытлівая цікавасць. Упадабаліся. Міжвольна усміхнуўся, як спаткаліся поглядамі. «Нішто», — падумаў.